Сваяўство Кандрат Крапіва. Для сябра ці для сваяка, і на вярбе растуць часамі бэры, і па вядру казёл дае бывае малако. Хто гэтаму не даў бы веры, дык факты тут яго пераканаюць скора. Нядаўна неяк, учора ці заўчора, я чуў, свіня казла хваліла, уславіла падрад разоў са 100. Хваліла, дык не ў гэтым сіла, а справа ў тым, за што. Яна цялят сабрала чараду і пачала. Вы знаете, пытаеце, козла такую бороду з развіленымі рог? Ах, што за працаўнік, ах, што за маладзец! Ох, рог, працуе ён не то што за вала, за 3. Спытайцеся сабе ў авец, ці верыце яшчэ вы, мілыя мае? Ён нават малака дае. Цяляты тут свіні ў адказ. А не дуры ты, цёця нас, козлова малако сама еш на здароўе, а нам ляпей кароўе. А што ён працаўнік і гэтакі такі, дык ясна тут, як двойчы 2. Вы з ім, здаецца ж, сваякі, жывёлы з аднаго хлява.